Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і як кажуць на сур'ёзных тэлеканалах, а зараз да важных навінаў. Важная навіна, ну насамрэч тут не да жартаў, это сапраўды вельмі адметны дзень у гісторыі Беларусі. Гэта так называем мы для сябе, гэта ноч расстраляных паэтаў. Насамрэч у ноч з 29 на 30 кастрычніка 1937 года было расстраляна больш за 100 не толькі паэтаў, не толькі літаратараў, але і дзеячоў навукі, адукацыі, карацей кажучы, інтэлігенцыі, увогуле людзей, якія былі нацыянальна арыентаваныя. І мы узгадываем гэтых людзей. Гэты факт геноциду, сапраўднага геноциду беларускага народу, а не тое, што зараз лукашысты спрабуюць нам давесці як геноцид. Вось он быў сапраўдны геноцид. Не адзначаць, але прысутнічаць і ладзіць адпаведныя вечарыны памяці будуць беларусы шмат у якіх краінах, шмат у якіх гарадах. Варшава не выключэнне. Сёння о 20-й гадзіне у музеі вольнай Беларусі таксама пройдзе ноч нерасстраляных паэтаў, нерасстраляной паэзіі. І у мяне ў гасцях людзі, якія займаюцца арганізацыяй, так бы мовіць, гэтай вечарыны, гэтай сустрэчы. Гэта акторка, драматургіня, паэтка Діяна Балыка. Добрый день, спадарня Діяна. І актор Ігор Сігоў. Прывітанне, Ігор. Вітаю. Каму належала ідэя, што вот мы мусім гэтым разам узяць на сябе адказнасць і заняцца арганізацыяй гэтай вечарыны? Ну, гэта мне ў усялякім разе запрапанавала Дыана зрабіць гэта, быць у якасці відоўцы гэтай вечарыны. Яна прыслала мне сцэнарый, які яна напісала, і вырашыла, што менавіта так трэба зрабіць у гэтым годзе. На што я пагадзіўся, сказаў, чаму б не? Даволі цікава, што мы павінны памятаць не толькі тых загіблых, але і тых, хто зараз існуе, бо прыйдзе час, калі лепш узгадваць паэтаў, калі яны яшчэ жывыя. Безумоўна. Спадарня Діяна, чаму, якім чынам, чаму вы вырашылі, разумею, паэтка, але вот ўсё ж таки, што вот я павінна ўзяць на свае плечы яшчэ і гэту імпрэзу і займацца яе арганізацыяй? Я подумала, чаму беларускія літаратары не запрашаюць мяне на нейкія беларускія імпрэзы, вечарыны, фестывалі, на прадмову. Запрашаюць у якасці госця, а не ў якасці удзельніка. І подумала, не запрашаюць, і хай сабе не запрашаюць, я зраблю мерапрыемства, імпрэзу сама. І звярнулася да дырэктаркі музея вольнай Беларусі, і яна з радасцю падтрымала маю ідэю, каб у гэтым годзе на ноч нерасстраляных паэтаў я пачытала свае вершы, мы паразмаўлялі пра Беларусь разам з Ігарам Сіговым і паразмаўлялі з тымі гледачамі, якія прыйдуць да нас, бо мы узгадваем імёны выбітных дзеячаў мастацтва і культуры, мы узгадваем імёны знакамітых палітвязняў, праваабаронцаў, нобелеўскага лаўрэата Алеся Беляцкага, але мы зрэдку узгадваем імёны ці не ўзгадваем тых простых жыхароў Беларусі, якія таксама апынуліся ў цісках рэжыму і прайшлі турмы, катаванні ці вопыт выгнання без турм. Бо беларусаў, якія з'ехалі з Беларусі з 20-го года, іх па розных падліках ад 400 000 до мільёна. Гэта 10% ад агульнай колькасці ўсіх жыхароў. І, безумоўна, не ўсе яны прайшлі турмы і катаванні, але яны з'ехалі, як мне здаецца, у большасці сваёй не ў эміграцыю,
эканамічную, а аказались у вымушаным выгнанні. І усе гэтыя людзі, калі маюць смеласць прыйсці да нас на вечарыну у музей вольнай Беларусі, яны атрымаюць магчымасць у вольны мікрафон расказаць сваю гісторыю, распавесці яе, прачытаць свае вершы, спець свае ўласныя песні, бо людзі, як мне здаецца, падзяляюцца на паэтаў і не паэтаў, і паэты гэта не заўсёды тыя, хто складаюць вершы. Паэты гэта тыя людзі, якія маюць паэтычны светапогляд, успрыманне жыцця праз любоў, каханне, салідарнасць. І калі паэт глядзіць увечары на неба, ён думае пра вечнасць. А калі не паэт глядзіць увечары на неба, ён думае, што дровы не паколаты, а трэба спаць. Вот так вот. Ігор, калі прыгадваць такія ж самыя вось ночы нерастраляных паэтаў, калі ладзілі яшчэ ў Беларусі, то ну звычайна по традыцыі гэта як рабілася, такі класічны варыянт гэтай вечарыны памяці, гэта чытанне вершаў вось менавіта тых расстраляных загінулых паэтаў. Я зараз так разумею, што Дыяна падышла вельмі творча да сцэнара і яе бачанне гэтай вечарыны, яно троху адрозніваецца ад класічнага. Як вы гэта ўспрынялі? Ну так, магчыма, але я думаю, што гэта абсалютна нармалёва ў наш час. Чаму? Таму што калі мы гаворым пра генацыд 37-го года, то сёння адбываецца тое ж самае. Тое ж самае рэжым Лукашенка знішчае культуру і мастацтва, так? Беларусі. Нават, дзякуй Богу, пакуль тыя паэты, мастакі ці хтосьці яшчэ, яны жывыя, дзякуй Богу. Хтосьці на волі, хтосьці сядзіць. Магчыма, вядомы, магчыма, невядомы, але іх трэба пачуць, ну, альбо даць ім магчымасць выказацца. Тых, каго мы не ведаем, тых, хто невядомы для суспільства. Таму мне падалося, што гэта даволі цікавая ідэя, і ўвогуле, чаму б не? Чаму б не такім чынам? Бо, ну, зразумела, што мы кожны год узгадваем тых расстраляных паэтаў. І тым больш, што гэта не толькі наша трагедыя в Украіне, таксама было расстраляныя багата людзей, і паэтаў, і творчых людзей. Таму гэта не толькі наша гісторыя, будзем казаць, так? Вось, ну, але зараз мы таксама створваем гісторыю, выбачайце за высокі штыль, але, ну, так яно ёсць. Праз некалькі год, ну, праз дзесяткі, можа, год, але будуць узгадаваць ужо імёны цяперашніх людзей, паэтаў, мастакоў і гэтак далей, простых людзей, якія прайшлі праз катаванні, праз увесь гэты жах, што адбывалася з 20-го года і ў 22-м годзе спачатку паўнамаштабнай вайны, так? Бо гэта ўсё трошкі перавярнула сусвет. Як бы поставила на ноги, я б сказаў, бо мы, мне здаецца, што за часам, савецкім часам, то есть мы жылі наадварот, на галаве дзесьці, то есть мы думалі, што мы стаем на нагах, а на самой справе мы былі перавернуты да гары нагамі. Ну, выбачайце за такія словы, але мне, і гэта я усвядоміў менавіта не тады, але вось пасля 20-го года як бы стала так больш яскрава для мяне разумець, што оказывается мы стаялі не на нагах. Ну вось таму я думаю, што у нас час і цяперашні час трохі зменьваць класічную, ну так бы, так, гэта фарміраванне гэтай падзеі. Я лічу, што гэта нават неабходна, ну як хочаце.
Диана, ведаеце, мы сёння акурат таки так склалася з жонкай раніцай разважалі на тэму вось менавіта ночы нерастраляных паэтаў, і яна кажа: ну чаму мы кажам толькі пра паэтаў, чаму мы ўзгадваем паэтаў, чаму мы чытаем іх вершаў, а насамрэч там палова, калі там не больш нават былі людзі, якія ну не паэты былі расстраляныя, гэта была інтэлігенцыя, навукоўцы, там тыя ж самыя настаўнікі, дэканы, там дацэнты, там іншыя там лекары і іншыя людзі, а мы пра гэта не акцэнтуем увагу на гэтым. А ў дадзеным выпадку я бачу, што мы не толькі не скіраваліся, што мы там выцягваем вот з гэтай гісторыі, можа быць, невядомыя факты, імёны і дзеянні, а ўвогуле как бы кажам, што а мы яшчэ пойдзем у іншы накірунак, адрозны ад класічнага, вот пра што мы зараз з Ігарам гаварылі. Это правильно? Ну, мне здаецца так, я так гэта бачу. Я так гэта бачу, бо пра вядомыя ці невядомыя імёны з мінулага мы гаворым, ну, мабыць, не з 37-га, безумоўна, года, але з моманту адлігі ў СССР мы гаворым пра гэта штогод. А зараз уся наша краіна, Беларусь, апынулася ў рэжыме інкамунікада. Не толькі нашы палітвязні, якія не маюць магчымасці ліставацца, сустракацца са сваімі роднымі, блізкімі, нават захоўнікамі сваімі сустракацца. Усе людзі, якія зараз жывуць на Беларусі, павінны займацца самацэнзурай. Яны баяцца гаварыць тое, што яны адчуваюць, тое, што яны думаюць. І мы зараз у замежжы, тыя беларусы, якія прынеслі сваю Беларусь у сэрцы і прыехалі да замежжа, мы маем розныя складанасці з легалізацыяй, жыццё, але мы маем вялікі скарб. Гэта магчымасць гаварыць тое, што мы адчуваем. І зараз мы павінны гаварыць і за тых, хто маўчыць на Беларусі. Бо калі мы не будзем гаварыць за гэтых людзей і ўзгадваць тыя імёны, якія не ўзгаданыя сярод нашых суайчыннікаў цяперашняга часу, тады гісторыя Беларусі застанецца ў прапагандысцкіх клішэ мукавозчыка і азаронка. І гэта зафіксуецца і застанецца на гады. І калі мы зараз не можам са зброяй у руках змяніць сітуацыю на Беларусі, нам застаецца людзям слова, акторам, дзеячам культуры застаецца гэтую рэчаіснасць фіксаваць. І фіксаваць мы можам праз мастацкія творы, праз журналісцкую працу, праз гэтыя імпрэзы, праз тое, што Беларусь застаецца ў светавой павестцы, у СМІ. І гэта ўсё вельмі важна. Мы павінны зафіксаваць нашы адчуванні таго, што адбываецца на Беларусі і ў свеце з беларусамі свету. І я у гэтым вектары астаюся вернай сабе. Хруся піша: прывітанне Ігару з Полацку. Прывітанне. Не ведаю, хто гэта, можа вы здагадаецеся, но не абавязкалі з Полацку, то можа чалавек там застаецца, то імёны не называць лепш у нашай дадзенай сітуацыі. Лейба Бронштейн піша: мы ўсе зараз не расстраляныя цудам. І не толькі паэты страляюць рэдка, больш па ціху душаць. Ігар, я ведаю, што зараз шмат хто за гэтыя гады, ну, як бы так, кажа: ай, слухайце, вось новая там прэм'ера спектакля, там, але ізноўку пра падзеі 20-го года. Мы ўжо троху так не тое, што забыліся, а некуды запхнулі ў далечыню, каб яно не балела, каб эта рана не была адкрытая. Не пойдзем, каб вот не разварушваць гэты боль. Там ці там, ай, ну сколько можна там спяваць нейкія таксама песні змагарскія, давайте што-нибудь вот, ну, там больш лёгкае такое, ну і гэтак далей, і гэтак далей. Як вы думаеце, гэта, ну, вот мы у такім перыядзе, можа быць, сапраўды нам не трэба расшкрэбаваць гэтую рану? Ну, разумееце, як для мяне, то пытанне двухбаковае. Ну, па-першае, можна, канешне, зразумела, што все уже там стаміліся узгадваць 20-й год, узгадваць гэтыя пратэсты, узгадваць гэты боль.
і як бы гэта зразумела па чалавечых якасцях, гэта як бы зразумела. Але з іншага боку, калі мы пачнем забываць гэта, ці не перахіснем мы старонку такім чынам. І калі мы раптам забудзем, так сталася, жывем зараз у эміграцыі, неяк больш-менш штосьці уладкавалася і гэтак далей, і трэба жыць як бы нармальна, што ўвесь час. Як там спявалася, трэба жыць далей, дзень будзе новы, да? Так. Таму мне падаецца, што тут даволі цікавае пытанне ў гэтым. Ці трэба забывацца пра гэта? Я думаю, што не. Як бы там ни было, ўсё ж таки, па-першае, зноў-такі, сёння мы ўзгадваем 37-й год, так? Але ж узгадываем, як бы там ни было, бо гэта наша гісторыя. То чаму мы павінны забываць... Мы праз 37-й самі асабіста не праходзілі, ён так не баліць, а 20-й... Я разумею, але менавіта гэтая боль стварае тую, калі хочаце, пазіцыю на сённяшні дзень. Ці стаміўся я змагацца далей? Ці не? Ці хачу я змагацца далей? Ці ўжо не хочу? Ці хачу я павярнуцца да Беларусі? Ці не хочу я павяртацца да Беларусі? Ці веру я ў тое, што штосьці зменіцца? Ці не веру? Ці раблю я штосьці для таго, каб штосьці змянілася? Ці не раблю? То есть, разумееце? І тут для мяне апошнім часам паўстае гэтае пытанне. І асабіста для мяне. Па-першае, ці варта было ўсяго гэта? У 20-м годзе. Так сталася, што як і заўсёды. Перамог Лукашенко, як бы, у 20-м. І можна было як бы там адседзіцца ў сябе ў хаце і жыць далей. Так, мы ж беларусы прызвычаемся да ўсяго. Але калі ўжо ты зрабіў такі выбар, зноў-такі я кажу пра сябе, калі я ўжо зрабіў такі выбар, калі гэта маё сумленне, гэта маё жыццё, дык я, пэўна, мушу не забываць пра гэта, я мушу згадваць пра гэта, каб гэта не паўтарылася і намагацца штосьці змяніць. Я ведаю, што, напэўна, я так раз'ехаўся па пытанні, але все ж таки, мне здаецца, як бы там ни было цяжка, мажліва, знайсці нейкую форму пра тое, як пра гэта гаварыць, як пра гэта ўзгадваць. Магчыма, не трэба там зноў ўсё рабіць сябе жертву, так, і так далей. Не, але ні ў якім разе не забывацца пра тое, не забываць пра тых людзей, якія зараз у вязніцы. Хтосьці мае тэрміны па 20 год. І як яны будуць ставіцца да нас, калі мы перагарнем старонку? Мы жывем далей, а яны не могуць забыць. Я пра тое, што, магчыма, ніхто з нас не хоча перагарнуць старонку, але, чалавек такая субстанцыя, што яна не можа ўвесь час жыць тым, што, тое, што баліць, бо арганізм ад чалавека заўсёды, захішаецца, немагчыма ўвесь час, так? Таму можа здарыцца так, што чалавек, захішае сябе, сваю нервовую сістэму, можа прывыкнуць да таго, што все, я стаміўся, і все, хопіць. І гэта таксама можа быць, і гэта таксама хтосьці стаміўся, а хтосьці можа ісці далей, і гэта нармальна. Я маю верш на гэта. Вот я толькі думаў, як бы мне гэта зайсці, з якога боку, каб... давайте, Диана. Дарэчы, вам перадаюць прывітанне. Іван Іваноў таксама вам перадае прывітанне. Перадайце прывітанне Дыяне. Мы памятаем, як яна прыязджала до нас у Свідніцу, ці Свідніцу, як там правильно. Было. Говорят, что читатель устал от плохих новостей, что не хочет про бомбы, не хочет разборов с экспертом, а читатель
надорван. Он постит котов и детей, за котов не посадят. Или за фотку с букетом. Что же делать? Сжав зубы, писать, говорить и снимать за читателя. Вещи своими назвать именами. За того, кто молчит. Взрыв не хлопком, а взрывом назвать. И войною – войну, и тюрьмою – тюрьму. За того, кто на долгие годы не с нами. Дзякуй. Дзякуй. І Лейба піша: досыць назабываліся камуністычных жахаў, атрымалі лукашыскія. Тыя, хто забываецца на мінулае, атрымаюць яго яшчэ раз дзеля навукі. Дарэчы, я калі прадстаўляў Дыяну, я не сказаў, што яна ў нас яшчэ і псіхалагіня. Калі вот з псіхалагічнага пункту гледжання, вось вы можете, як чалавек, які разбіраецца ў псіхалогіі, даць ацэнку, чаму так адбываецца зараз з намі, вот пра што мы з Ігарам гаварылі, што вот гэтае жаданне, ну как бы так адштурхнуць ад сябе вот гэтыя успаміны, падзеі, якія прыносяць боль. Бо чалавек хоча захаваць сябе жывым. А каб захаваць сябе жывым, трэба мець моц. А дэпрэсія, боль, гэты моц адбірае. Ты нават можаш не працаваць фізічна, але ты фізічна стамляешься, калі ў цябе нешта баліць. Ці душа, ці цела. І таму, каб захаваць сябе жывым, людзі жадаюць радавацца, бачыць нешта добрае. Нават у турме можна знайсці момант для свята. Нават вязні адзначаюць Новы год у турме. Ну, а калі мы ўжо не ў турме, а на волі, то гэта проста забіваць сабе кожны дзень, працягваць жыць у 20-м годзе. І, безумоўна, трэба будаваць дамы, нараджаць дзяцей, але нельга забывацца. І гэта не супрацьлеглыя паняцці. Мы павінны памятаць тое, што было. Мы павінны дапамагаць тым, хто прагне гэтай дапамогі. Але павінны жыць, бо ў самалёце уперш дарослыя надзявае маску на сабе, а потым дапамагае дзецям, ну іншым дапамагае. Вось кожны з нас павінен выжыць для дзяцей, для будучыні, для вольнай Беларусі, але не забывацца, гэта тут не трэба ваяваць з тым, што ты забыўся ці не забыўся. Ёсць моманты, калі трэба святкаваць, ёсць моманты, калі трэба плакаць. Можна я дадам? Конечно. Справа ў тым, што я зараз прыйшоў да высновы. Разумееце, а чаму мы павінны ўзгадваць 20-й год менавіта тое, што было дрэнна? А чаму не ўзгадваць 20-й год, калі нам было добра? Калі мы разам шлі па вуліцы, калі мы верылі ў тое, што мы зможам, пераможам і гэтак далей. І даставаць з глыбіні сваёй памяці менавіта гэтае пачуцця, гэтае, калі мы былі разам. Калі нам было цікава ісці плеч-оплеч на маршах, так? Калі мы бачылі, колькі людзей побач з намі, і мы тады не хваляваліся, мы тады не баяліся нейкай ступені. Так, але потым адбылося тое, што адбылося, і гэтае пакаранне, і гэты генацыд, пра гэта таксама не трэба забываць. Але мне здаецца, што каб перабалець і перайсці ў іншую ступень на сённяшні час, трэба ўзгадваць менавіта падзеі 20-го года, якія прыносілі нам менавіта радасць і сілы, каб на барацьбу, каб далей рабіць. Магчыма, гэта дапаможа. Я, конечно, не псіхолог, але так, на сваю думку. У 20-м годзе ўпершыню адчула сабе па-сапраўднаму беларускай. Я да гэтага была жонкай, маці, паэткай, дачкой, яшчэ кімсьці, сяброўкай была.
Але па-сапраўднаму беларускай я адчула сябе толькі ў 20-м годзе. І я гэта пачуццё хачу захаваць і зараз, і таму што гэта вельмі такія істотныя рысы ў жыцці. Мы аднойчы ці двойчы тройчы нараджаем дзіця, аднойчы ці двойчы бяромся шлюбам, аднойчы нас нараджае маці. І вось я аднойчы была па-сапраўднаму беларуска, гэта было ў 20-м годзе, і гэта так зараз прыемна песціць і насіць у сабе, і ганарыцца тым, якія мы былі смелыя, і якая гэта была салідарнасць, як гэта было... у мяне нават па скуры дрыготка зараз ад таго, як гэта было па-сапраўднаму цудоўна. Я хацеў бы звярнуцца яшчэ тут працягнуць гэтую тэму з аднаго боку. Ведаеце, я думаў, што размова у нас пойдзе пра, як это я сказаў, класічны варыянт вось гэтай вечарыны ноч нерастраляных паэтаў. І прыкідываў, як мы так класічныя пытанні з гэтай нагоды будзем задаваць. Дыяна паламала мой сцэнар сваім сцэнаром, паколькі яна вырашыла адысці ад класічнай гэтай каляіны і пайсці по-новаму. Але атрымліваецца, што мы зараз спрабуем ці пачынаем перапісваць ці упісваць новую старонку у гэтую гісторыю нашай расстралянай ці не расстралянай мінушчыны, то есть вот тое, што мы праходзім тыя пакуты, а мы дадаем новы, больш сучасны аспект. Гэта мой уласны погляд. Я не ведаю, ці зменіць ён стаўленне да ночы расстраляных паэтаў, ці станецца яна не расстралянай, ці яна застанецца той, якой яна была. А гэта моя спроба і мой погляд. Ён такі. Вось так, мне здаецца, трэба размаўляць зараз. І калі гэта атрымаецца, а зараз я не магу ведаць, ці атрымаецца гэта сёння ўвечары. Калі гэта атрымаецца, будзе добра. Калі не атрымаецца, будзе як будзе. Але трэба нешта рабіць. І я хачу рабіць гэта так. Так, спадар Ігор, прыходзяць людзі на імпрэзу, яны прывыклі да таго, што імпрэза гэта, як мы ўжо з вами казалі, класічная. Як вы думаеце, ці не будзе пэўным такім для людзей нечаканым, можа, дзесьці непрыемным шокам, што мы чакалі, што зараз тут пачнем вы, Дыяна, адкрыты мікрафон, хто хоча, можа выйсці, прачытаць верш паэтаў тых, а яму прапаноўваюць новы погляд, сучасны. Не, я думаю, что тут трошки не памыляешся. Таму што калі хтосьці захоча прачытаць вершы расстраляных паэтаў, чаму б не? Ніхто не забароніў. Чаму не? Гэта зразумела, але... Тут, просто так... Дыана скіравала не расстраляных, расстраляных, так? То есть она, як на мою думку, паспрабавала аб'яднаць той час і цяперашні час. Наколькі гэта атрымаецца, зноў-такі, як асабіста для мяне, гэта імпрэза яшчэ адна нагода сустрэцца, каб пагаварыць, узгадаць, камусьці высказацца, як бы прапанаваць сваё меркаванне і гэтак далей. І гэта не абавязкова мусіць быць сумныя вершы, так? Гэта можа быць, я зноў-такі працягваю пра тое, што казала Дыана, колькі крэатыву было ў 20-м годзе, да? Колькі цікавых момантаў, колькі жартаў было, колькі такіх розных мемаў, пра якіх мы забылись, не ўсе, напэўна, але забываемся. І чаму не? Я думаю, што на сённяшні дзень якраз і не хапае нейкага, выбачайце, гумару ў гэтай ступені. Гэта на мой погляд. Таму тут я, каб не было памылак, тут не спроба пераіначыць тое, што было класічнае. Можа быць, размова не пра пераіначванне, а упісванне працягу гісторыі. Як вы слушна заўважылі, што мы ў прынцыпе
перажываем ну ці не паўтор 37-го года, а ну нейкі працяг гэтай гісторыі, які нам зладзіў рэжым. Зміцер, ну ты ж разумееш, што ўсё жыццё, чалавецтва, увесь свет круціцца па спіралі, так? Ну, як бы там не было, ну, як так кажуць, так? Твоё жыццё круціцца па спіралі, і оно зноў дзесьці перасякаецца ў нейкай кропкі, але ўжо з большым там маштабам, так? І гэта наша гісторыя, якая развіваецца, людзі таксама развіваюцца, пакаленне мяняецца, яна гэтае пакаленне ўжо інакш мысліць, інакш думае, інакш жыве, але гэта працяг нашай гісторыі з не тому ж там з 37-го года, але яшчэ раней. І мне здаецца, што тут якраз чаму б не шукаць нейкі дадатковы прыстраі, так, ну, каб гэта рабіць, ну, такім чынам. Таму мне падалося, ну, чаму б не? Ну, то есть даволі цікава, згодзін з Дыанай, не ведаем, што з гэтага можа атрымацца, але я шчыра падтрымліваю у тым сэнсе, што, ну, мы паспрабуем. Чаму бы не? Мне здаецца, што ўласны боль заўсёды баліць больш, чым не ўласны. І зараз трэба лікаваць жывых беларусах. Тых яшчэ не расстраляных паэтаў, якія разам з намі знаходзяцца тут. І у кожнага будзе магчымасць прачытаць свой уласны верш. І можа, ён не такі цудоўны, як у прафесійных расстраляных паэтаў у 1937 годзе, але ён уласны. І ён баліць, як нішто не баліць. І кожны можа выйсці і палікаваць сабе гэтым адкрытым мікрафонам. Это яшчэ дадатак. Разумееце, за што мы змагаемся? Каб кожны быў пачуты. Так. І вось гэтая магчымасць у кожнага, ну, як бы распавесці і быць пачутым пра сваю боль, пра свае страты, пра сваё нейкае жыццё, але быць пачутым. І мне зараз для мяне прыйшла гэтая думка, я думаю, цікава, можа, высокі штиль. Дзякуй за гасцей, за Дыяну і Ігора. Вітаю з Нью-Йорка. Вольга Каштанова піша. Дыяна, у мяне такое адчуванне, што вот гэты ламай сцэнар, як Лявон Артурович кажа, у вас не адзіны, вы нейкі там яшчэ сюрпрыз падрыхтавалі, не? Што нечаканага чакаць, выбачайце за тавталогію, тым, хто наведае сённяшнюю імпрэзу ў музеі вольнай Беларусі? Чакаць салідарнасці любое. Відаць, за Дыану, бо сама імпрэза, яна ўжо будзе нечакана ў тым сэнсе, мы нават не ведаем, як яна пойдзе. Ну, бо є нейкі сцэнары, є нейкі там намёткі, наброски на то, як я до гэтага, як бы нам хацелася, як это атрымаецца, але я спадзяюся, што мы пойдзем хутчэй ад таго, што будзе адбывацца ў зале, ну, то есть ад людзей, як яны будуць на гэта рэагаваць. І для мяне цікава, я казаў ужо Дыяне, больш пайсці на суразмову, на выцягваць людзей на размову паміж сабой, на падняццё нейкіх там пытанняў альбо там выказванне вершаў. Гэта хутчэй гэта будзе размова, нежели чым нейкая такая імпрэза ў класічным варыянце, калі выходзіць там відоўца, хтосьці чытае вершы, і все сядзяць, як гледачы, і слухаюць. Хацелася б, каб гэта была больш-менш такая, ну, як мы зараз інтэрактыў за столом сядзім, так, і таму адкрыты мікрафон, таму мажлівасць задаваць пытанні тэж, чаму б не. На любыя тэмы. Ну, з Ігарам гэта заўсёды імправізацыя. Нават калі мы працавалі на сцэне над спектаклем «Ордэн белай мышы», гэта быў штораз новы спектакль з новымі падыходамі, з новым пачаткам, з новымі маналогамі. Калі глядач наш прыходзіў не адзін раз, а некалькі разоў, гэта быў заўсёды нечаканы новы спектакль. Мы самі не ведалі, як ён пачнецца, як будзе працягвацца і чым скончыцца.
Ігор так заусміхаўся, калі вы сказали про это, что там відаць, Ну, так і было. штосьці там былі розныя сітуацыі. Не, ну так, ну справа ў тым, што ну, для мяне заўсёды, паколькі спектакль быў пастроены такім чынам, што ён не можа паўтарацца адзін на адзін спектакль і залежыць ад глядзельнай залы, ад гледача, ад таго, як рэагуюць і гэтак далей. То есть была некая канва, якую прыдумаў Ушакоў, якую я таксама трохі там ламаў у залежнасці. Да, вот, а Ушаков это вам не Пенігін, тут как бы, да. Да. Вось. Але у нас адразу была такая дамова, што мы, калі гаварылі з Володзем, што спектакль павінен быць сучасным у гэты момант. Менавіта гэты інтэрактыў падключаць людзей, як бы іграць з імі ў гульню, які... То есть я актер, і ты актер, седзячы ў зале, бо ты таксама зараз у гэтай пастанове. І таму гэта ўвесь час было, ну, нейкія імправізацыі былі, але ўсё ж таки мы прытрымліваліся тэксту, так, як бы там не было. Ну, не заўсёды, там трошки менялі. Но... Таму мне здаецца, што і гэта імпрэза вечар нерасстраляных паэтаў можа накіравацца менавіта ў такім накірунку, ну, як бы на суразмову нам. Ну, а як будзе, як што атрымаецца? Я перакананы, што атрымаецца добра. Калі такая драматургіня склала сцэнар гэтай вечарыны, калі вядоўцам будзе такі выбітны актор тэатра і кіно, так. Ну то як яшчэ па-іншаму можа атрымацца? На завяршэнне, Дыяна, яшчэ верш які-небудзь? Магу. Давайте. Безумоўна. Так. Пакуль адчуваеш ты востры боль, ты жывы, але просіцца кроў на волю з ірваных жыл. Калі боль другога працінае цябе як токам, і гэты другі адразу не адзінокі. Пакуль твой язык шукае падтрымкі словы, балець і спяваць, ад якіх галава гатова, узрываецца выдых, пульсуе ўдых, свет на выварат не такі ўжо і злы. Пакуль ты гатовы, трывогі прыціснуўшы жала, другога абняць, якому пашанцавала, ты чалавек, і гэта вялікая роля. Нават калі жыццё раўназначна болю. Дзякуй вялікі. Выдатныя вершы. Я так, ведаеце, пры ўсёй павазе, але тыя дзеячы, якія склалі свае галовы пад кулямі бальшавіцкіх катаў, яны, ў прынцыпе, былі вельмі маладыя, вельмі недасведчаныя. Дзесьці юнацкі запал, я шмат вершаў чытаў, ну там часам, ну вот вершы энтузіастаў такіх, ну але не скажаш, што это ўжо так вот, ну сапраўды высокага кшталту і статуса паэзія. Таму узгадваць трэба, але трэба, як правильно сказала Дыяна і падтрымаў Ігор, ісці далей і развіваць гэтую тэму, таму што хаця б таму, што на вялікі жаль, але вось гэтая каляіна рэпрэсій, пераследу, ціску, яна працягваецца. Мы таксама ў ёй жывём, да, зараз на шчасце не расстрэльваюць, хаця як яно там далей пойдзе, чаго чакаць ад гэтых рэжымаў невядома, але трэба і сённяшнюю паэзію таксама у гэтую ж скарбонку нашай нерасстралянай паэзіі дадаваць. Таму прыходзьце, далучайцеся, слухайце іншых, чытайце сваё, але абавязкова будьце разам. Такім чынам я яшчэ раз нагадаю, хай Дыяна нагадае, калі, у колькі, дзе чакаеце людзей, каб яны далучыліся да вашай імпрэзы. Дарагія сябры, сёння у музеі Вольнай Беларусі а 20 по адресу Варшава, Фоксал 11 чакаем вас паслухаць нашы вершы, паразмаўляць пра вольную Беларусь, пачытаць сваё. Будзе працаваць вольны мікрафон. Запрашаю сардэчна. Жыве Беларусь! Жыве вечна, Ігор.
вам слово. Ну, Дыяна уже все сказала, потому что я только мне застаецца толькі запросить вас, приходьте, паспрабуем, поговорим, поразважаем, почитаем. Паўзгадываем, тому что забывацца, як вось правильно казалі наши гледачы, нельга, як бы гэта нам не болела. Таму до сустрэчы сёння вечарам. У Варшаве гэта музей вольнай Беларусі, у іншых гарадах вось мне прыйшла сёння таксама рассылка, дзе ў якіх краінах, у якіх гарадах будуць імпрэзы. Я не буду зачытваць, беларусы могуць у сваіх дыаспарах паглядзець, распытацца, а нет, і хутенька самім арганізавацца і штосьці такое зладзіць. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі была Дыяна Балыка, паэтка, акторка, драматургіня, псіхалагіня і актор тэатра і кіно Ігор Сігоў. Дзякуй вялікі яшчэ раз, да сустрэчы. Жыве Беларусь. Дзякуй. Жыве Беларусь.